Добрый вечер. Падсумуем падзеі дня па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. Рвали, ды не разорвали ланцугов солидарности. Первый раз я вчера испытал гордость за Беларусь. Это когда увидел то, что произошло в Минске. Я бы хотела видеть парламентскую республику, я бы хотела видеть реальную власть народа. Быть референдуму по Конституции 94 года ці не. У нас Конституция такая, что даже мужику тяжело нести эту ношу. А если ее загрузить на женщину, она рухнет, бедолага. Карантину няма, але маска цяпер абавязковая. Главное меньше телевизор смотреть, и тогда, может, и маска не надо будет. Улады не разорвали ланцугоў солідарнасці, што напярэдадні стыхійна ўзніклі на вуліцах дзясяткаў гарадоў. Адбыліся затрымання, але адбыўся і ўздым настрою ды моцы тых, хто хоча зменаў у краіне. Ірына Дарафейчук. І сталіца, і абласныя цэнтры, і невялікія гарады выглядалі напярэдадні ўвечары падобна і гучалі аднолькава. У апошні дзень збору подпісаў людзі зноў выйшлі на вуліцы ў знак солідарнасці з затрыманымі. Первый раз я вчера испытал гордость за Беларусь. Это когда увидел то, что произошло в Минске. Люди по всей стране устали, и хочется быть вместе с ними, хочется быть частью этой общей солидарности. Акцыі па ўсёй краіне суправаджаліся затрыманнямі і збіццём іхных удзельнікаў сілавікамі. На большасць затрыманых склалі протаколы за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Некаторых пакінулі ў ізалятары, іншых выпусцілі да суда. Толькі ў Менску, паводле папярэдняй інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», затрымалі каля 150 удзельнікаў пікетаў. Часам гэтым затрыманням супрацьстаялі самыя людзі, як, да прыкладу, у Маладзечна. У Гомлі ж затрымалі двух братоў з інваліднасцю па слыху, адзін з якіх страціў прытомнасць у аўтазаку. Затрымлівалі і непаўнагадовых, і замежных грамадзянаў, і больш як дзясятак журналістаў, якія асвятлялі акцыі. Была размова з кіраўніком савецкага рауса, які кожнага журналіста асобна адводзіў у кабінет і праводзіў размову пра тое, што мы павінны пасля нашага затрымання не вяртацца да працы, не вяртацца на тое месца, адкуль нас забралі, а і моўна ісці дадому. Журналістку Ларысу Шчыракову затрымалі па дарозе на пікет і пратрымалі ў пастарунку да заканчэння акцыі. Я збіраюся скардзіцца, таму што скардзіцца ў пракуратуру, таму што я ўспрымаю гэта як выкраданне чалавека, як незаконнае ўтрымліванне ў пастарунку звыш 3 гадзінаў. Нягледзячы на знікненне мабільнага інтэрнэту і кепскую сувязь, на затрыманні і разгоны акцыі ў Менску і іншых гарадах працягваліся па некалькі гадзінаў. Калі міліцыя разганяла ланцуг у адным месцы, ён стыхійна ўзнікаў у іншым. Они психуют, они недовольны, то, что люди выходят. Если мы не выйдем, если мы не начнем говорить, то кто начнет говорить? Праваабаронца Валентин Стефанович падкрэслівае, што акцыі сведчаць пра высокі пратэсны настрой у грамадстве. Зноўку ж улады пачалі прымяняць сілу, тому што яны як бы хочуць, напэўна, так сказать, на дальніх подступах ўжо запалохаць грамадства, каб пазбегнуць масавых выступаў пасля выбараў. Далейшае развіццё падзеяў, на думку праваабаронцы, залежыць між іншага ад таго, якія прозвішчы мы ўбачым у выбарчых бюлетэнях. Ірына Дарафейчук, Белсад. Увага свету на Беларусі. Палітыкі злучаных штатаў да еўразвязу патрабуюць вызваліць палітвязняў і затрыманых напярэдадні удзельнікаў акцый. Звычайныя жыхары розных краінаў свету выказваюць салідарнасць з беларусамі. У Нямецчыне такія акцыі адбыліся ў Берліне і Гамбургу. У нямецкай сталіцы ля амбасады Беларусі скандавалі «Вызваляй». Мы не можем больше смотреть на то, что милиция Республики Беларусь, она служит не народу, она служит правительству, которое все коррупционное, которое все криминальное. Падобная акцыя адбылася і каля беларускай амбасады ў Тель-Авіве. Чакалі закліку да пратэстаў ад Віктара Бабарыкі, а пачулі заклік правесці рэферэндум, каб аднавіць Канстытуцыю 94 года з абмежаванымі паўнамоцтвамі прэзідэнта. Ці прыслухаюцца ўлады да волі выяўлення народу, высвятляў Александр Папко.
Цяперашняя конституция не для жанчыны, так оценил обсяг президентских полномоцтваў Александр Лукашенко. Даже мужику тяжело нести эту ношу. А если ее загрузить на женщину, она рухнет, бедолага. Да лягчэйшага варианту з меншымі паўнамоцтвамі президента прапанаваў вярнуцца Виктор Бабарыка. И он закликал провести референдум, каб обновить конституцию у редакции 1994 года. Где уже было предусмотрено и ограничение президентских сроков, и разделение настоящее наших трех ветвей власти. Паводле Конституции 94 основная ўлада належала не президенту, а парламенту. Верховный Совет прызначаў урад, абвяшчаў рэферэндумы, абіраў суддзяў Верховнага и Конституцыйнага судоў, а таксама прызначаў Цэнтральную выбарчую камісію. Самое главное, видать, за чего и спробують объявить референдум, это правы президента, які ён атрымаў, і у прыватнасці это право выдаваць дэкрэты, маючыя силу закона. Якія пытанні хотели бы вынести на референдум наши громадяне? 2 срока. И хватит. Наверное, увеличить заработную плату, я так думаю. Для пенсионеров и для вообще молодежи, для всех. Я бы хотела видеть парламентскую республику, я бы хотела видеть реальную власть народа, я бы хотела видеть европейскую модель жизни в Белоруссии. 2 срока, не более. Ветви власти разделены. Не то, что кто-то наверху царь, все остальные его рабы. Каб провести народное голосование, трэба зарегистрировать инициативную группу у Центр выборками. Пытание, якое выносится на референдум, повинное затвердить Генеральная прокуратура и Министерство юстиции. Затым трэба собрать 450 тысяч подписов. На каждом этапе улады могут перашкодить. И самое главное, який вынік цього референдуму визначає Олександр Лукашенко. І він може придати йому силу рекомендації, а може придати йому силу рішення, яке становиться законом. Виктор Бабарыка запропонував ритуал, який розтярушить протестовую енергію нашого громадства, адзначає політолог Павел Усов. На ягоную думку, треба пайсці іншым шляхам. Это агульные усе белорусские протесты. Это адзінае, что не только может оборонить громадяну, а что может пачаць процесс, безумоўна, ціску на улады и вымагання саступак. Але толькі ў тым выпадку, калі гэта будзе усе агульная, усе беларуская мобілізацыя, усе агульныя, усе беларускія пратэсты, якія закране большасць беларускіх гарадоў, тое, што мы бачылі, напрыклад, учора. Сам же былы кіраўнік Белгазпромбанку, хоць і застаецца за кратамі, не здаецца. Сёння ягоная каманда падала ў ЦВК пакет дакументаў для рэгістрацыі Бабарыкі ў якасці кандыдата на прэзідэнцтва. Александр Попко, Белсад. Пандемія коронавіруса пераходзіць у небяспечную фазу, заявілі ў Сусветнай арганізацыі здароўя, бо людзі стаміліся прытрымлівацца супраць эпідэмічных захадаў. У нас жа, напрыклад, у Бабруйску, іх толькі пачынаюць уводзіць. Што думаюць жыхары гораду пра абавязковы масачны рэжым? Может быть, что-то и поможет, успокоиться немножко. Главное, меньше телевизор смотреть, и тогда, может, и маска не надо будет. Каждый о себе позаботится, я так понимаю. Если нужно им в маске ходить, пусть ходит. Проблему уже раскручивают около полугода. И среди моих знакомых нет людей, которые пострадали. Пододоели эти режимы и все это, что с ними связано, если честно. Я сегодня ехал в автобусе, ни одной таблички о том, что людям обязательно надо находиться в соответствии с каким-то распорядительным документом. Введение масочного режима оправдывает себя. Это надо было сделать уже давно. Может быть, сейчас это уже поздно. Но, однако, пускай хотя бы сейчас, чем затягивать неизвестно на какое время. Коронавірус не шкадуе і дзетак. Міністэрства адукацыі ды аховы здароўя распрацавалі нормы для бяспечнага адпачынку ў дзіцячых летніках. Наколькі яны эфектыўныя, высвятляла Алена Дубовік. Прыехаць на летні адпачынак у вядомы летні лагер Зубраня нельга было без медычнай даведкі з пацверджаннем адсутнасці кантактаў першага ўзроўню. З сімптомамі захворванняў таксама не прымалі, але ўсе гэтыя захады не дапамаглі. Першая летняя змена скончылася ўспышкай COVID-19. Зубраня на мапе выбуху хваробы пакуль адзіны летнік, але і змены ў ім пачаліся раней за іншых, з 27 траўня. Аднак не ўсіх бацькоў коронавірус напалохаў. Дети тоже сидели дома, девать некуда, в квартирах тоже сложная ситуация сидеть. Но в Зубрянке не первый раз, честно, как-то этому лагерю доверяю, очень нравится он. Поэтому выбрали на данной ситуации его. Гэтым летам дзяцей прымае 31 загарадны летнік. Захады бяспекі ў іх аднолькавыя. Абавязковыя медычныя даведкі і назіранне за станам здароўя дзіцяці. Забарона на наведанне для бацькоў.
Программы адпачынку бязвыездныя. То, что нужно детям летом, вот именно быть в движении, вот это вот отражает суть, как я вижу идеальное лето. Кацярына сёлета таксама адправіла дзяцей у летнік. Важным крытэрыем выбару сталася колькасць адпачывальнікаў. Уследить за 30 и спрогнозировать возможность вспышки, и уследить там за сотнями, мне кажется, это разные возможности нужно иметь. Вот. Соответственно, в такой бы лагерь я не отправила. Тым не менш, Кацярына задаволеная захадамі для перадухілення распаўсюду інфекцыі, якія зрабіў летнік, дзе адпачывалі ейныя сыны. Их встречали в амуниции, обрабатывали, померили температуру, и все. Они от родителей отходили, смена была непосещаемой, да, оттуда никто не уезжал. Они даже мыли у ребят в комнатах сами, чтобы не приглашать лишний персонал. Акрамя загарадных, у Беларусі працуюць прыблізна 800 стацыянарных летнікаў, то бок з дзённым перабываннем. Асноўныя захады бяспекі ў іх звязаныя з колькасцю дзяцей у атрадзе, не больш за 15 асобаў. Кожнаму атраду сваё памяшканне. Бацькі, якія сёлета не наважыліся зарганізаваць дзецям калектыўнага адпачынку ля вогнішча, называюць розныя прычыны. Даволі вялікая колькасць дзяцей у гэтых групах, якія там знаходзяцца доўгі працяглы час. Таксама з імі ёсць тыя, хто за імі наглядае. Гэта значна можа ускладніць эпидемиологичную ситуацию в нашей краине. Учитывая то, что я работаю в школе, и у меня всю четверть не ходили дети в школу, потом их родители отправляют в лагерь, мне не совсем понятно, скажем так. В этом году не поедет, но я считаю, что все-таки нужно отменить лагеря, потому что это небезопасно. Дети, конечно, они, может, переносят легко, но страдают родители и старики. Министерство аховы здароўя Беларусі традыцыйна падае лічбы агулам па краіне. Афіцыйнай інфармацыі пра колькасць тых, хто захварэў на COVID-19 у канкрэтных установах, у тым ліку ў летніку Зубраня, не называюць. Алена Дубовік, Белсат. Ужо дакладна вядома, што 24-го Лукашенко разам з сынамі паедзе ў Маскву на парад. Як кажуць, бацька з дому, хата вольная. Што ж беларусы збіраюцца рабіць у гэты дзень? Наверное, открою бутылку вина, ведь сумасшедший дед уехал. Можно отпраздновать. Может быть, и в Минске будут проказничать. Я маски купил, все, очки одену, маски надену, с очками в Минск поеду обязательно. Я за то, чтобы он ехал в Москву, естественно. Мы единый народ. Вот у меня вот эта семья, впереди отец, сзади трое сынов. Кроме гордости и радости за них, ничего не вызывает. Если бы он ушел красиво, он бы был национальный герой. Выходить на улицу, протестовать за смену власти. Мало на что влияет, если честно. Хоть он и будет и в космосе. Кроме него тут остается много всяких ребят, которые присмотрят за порядком. А вообще, конечно, ситуация очень меня печалит. Нет его и нет его. По-моему, он что есть, нету разницы никакой от него. Докладно не веду, но что ці трэба робить? То, что мы повинны зробить, то и повинны робить. А што цяпер на вуліцах гарадоў? Для людзей звычайны суботні вечар. Сілавікі, падобна, шукаюць ахвяраў. У Мінску затрымалі маладзёнаў з беларускімі сімваламі на вопратцы. Дзясятак затрыманых у горадні. У Светлагорску затрыманая праваабаронца Алена Маслякова. Больш інфармацыі пра сённяшнія падзеі чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Дзякуем, што вы з Белсатам. Усяго самага добрага. Да сустрэчы.